Ведаеце, што на дзіва? Мы прымаем свабоду як належнае. Кожны дзень мы робім выбар, што надзець, куды пайсці, з кім сустрэцца. Мы не задумваемся аб тым, які гэта падарунак, магчымасць самім прымаць рашэнні ў сваім жыцці. А зараз я прашу вас на імкненне спыніцца і ўявіць, як гэта, калі ўсе гэтыя выбары у вас адымаюць, калі вы не можаце патэлефанаваць блізкім, калі не можаце выйсці на вуліцу, калі кожны ваш дзень распісаны па хвілінах. І ўсё гэта не таму, што вы здзейснілі якое-небудзь злачынства, а таму, што адважыліся мець сваё ўласнае меркаванне. Сёння ў гэты дзень я прашу вас памятаць пра тых, хто пазбаўлены свабоды за свае перакананні. Памятаць і дзейнічаць. Калі вы можаце, напішыце, калі ласка, лісты палітвязням. Распавядзіце аб іх, падтрымайце іх сем'і. Воля – гэта не проста слова. Гэта паветра, якім мы дыхаем кожны дзень. І сёння, робячы ўдых, успомніце аб тых, хто гэтай волі пазбаўлены. І не забывайце, што разам мы сіла, і мы адзіны народ.